У рэгіёне стартавала акцыя «Дзецям да школы». Валанцёры «Чырвонага крыжа» пачалі збор школьнай вопраткі і абутку, пісьмовых і спартыўных прыналежнасцяў. Дзякуючы дапамозе гамяльчан, для дзяцей ўжо сабрана больш за 120 прадметаў вопраткі і рукзакоў. Прыняць удзел у акцыі можна некалькімі спосабамі: набыць школьныя прыналежнасці і перадаць іх валанцёрам, альбо здзейсніць ахвяраванне. На сабраныя грошы купяць неабходныя рэчы для дзяцей, чыя бацькі па тых ці іншых прычынах не могуць самастойна падрыхтаваць іх да школы. У нас сёння ежегодна праходзіць акцыя «Саберём портфель к школе». Эта акция помогает семьям, многодетным, малообеспеченным, нуждающимся, не в силу, которые не могут собрать себе, вернее, ребенка не могут подготовить к школе. Мы проводим ежегодные акции и помогаем детям полноценно пойти в школу. Аказаць дапамогу і прынесці школьную вопратку, абутак, пісьмовыя прыналежнасці можна ў любы час. У Гомелі зараз установлены 4 контейнеры «Чырвонага крыжа».